Дажынкі 2018 у Верхнядзвінску, як сёлета будзе арганізавана і пройдзе свята працаўнікоў вёскі, абмеркавалі на абласным штабе пад кіраўніцтвам старшыні абласнога савета дэпутатаў Владзіміра Цярэнцева. «Волаты прыдзвінні» – фестываль, прысвечаны Фёдору Махнову, ураджэнцу Віцебшчыны, які праславіўся на ўвесь свет сваім ростам, арганізаваў Віцебскі раён у вёсцы Малыя Лёдцы. Спартыўныя святы і сустрэча сяброў. 23 аматарскія каманды з Беларусі, Расіі і Латвіі сабраў адкрыты кубак «Хмелю» па міні-футболе ў гарадку. У эфіры «Віцебскі вестнік», у студыі Наталья Байнарович. Вітаю вас. Хлыбоцкі раён першы ў Віцебскай вобласці завяршыў уборку збожжавых. У раёне намалот склаў амаль 45 тысяч тонн пры сярэдняй ураджайнасці 26,7 цэнтнераў на круг. Усяго ж па рэгіёне ўбрана звыш 93% палёў. Аграрыі прыдзвінні намалацілі 737 тысяч тонн збожжа. Зараз кампанія часова спынена з-за складаных умоў надвор'я. А тым часам літаральна месяц застаецца да свята працаўнікоў вёскі Дажынкі 2018. Сёлета яны пройдуць на захадзе вобласці, у Верхнядзвінску. Зараз у горадзе ідуць апошнія прыгатаванні. Да мерапрыемства рыхтуюць больш за 200 аб'ектаў, але не ход будаўнічых работ стаў галоўнай тэмай абмеркавання на абласным штабе па Дажынках, які сабраўся ў Віцебску. Размова ішла аб тым, як прыняць і размясціць шматлікіх гасцей, арганізаваць работу гандлёвых кропак, забяспечыць ахову грамадскага парадку, падрыхтаваць культурную і спартыўна-забаўляльную программы. В первую очередь, конечно, работа жилищно-коммунального хозяйства, транспортников, здравоохранения, органов правопорядка. Ведь мы четко, прекрасно понимаем, что если человек приехал в Верхнедвинск побывать на празднике, ему надо куда-то поставить машину, должны работать биотуалеты, должна работать торговля. Не дай бог случился какой-то несчастный случай, он должен четко понимать, что рядом находится машина скорой помощи. Поэтому все вот эти вопросы сегодня именно обеспечения праздника и будут рассмотрены на данном оргкомитете. Дзень правядзення абласных дажынак у Верхнядзвінску пакуль не вызначаны, але дакладна можна сцвярджаць, што адзін з аб'ектаў будзе здадзены ўжо на гэтым тыдні. У пятніцу 31 жніўня ва ўрачыстай абстаноўцы адчыніць дзверы абноўленая сярэдняя школа нумар 2. Улады Оршы і раёна гатовы выслухаць прапановы жыхароў аб удасканаленні сфер жыццядзейнасці рэгіёну. На падобны крок арыентаваў і старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў па выніках інспектавання мясцовых прадпрыемстваў прэзідэнтам краіны. Нашы карэспандэнты пацікавіліся, што турбуе жыхароў горада і раёна, які зараз знаходзіцца ў рэжыме асаблівага функцыянавання. Здравоохранение, что в поликлиниках стало больше врачей, специалистов. И доступность была, что пришла, взяла талон и пошла на прием к врачу. А сейчас проблема существует, да? Да, потому что зуб болит, прихожу, талонов нет. Так вот бывает. У меня лично. Ну, а остальное меня, в принципе, все устраивает. Но иногда на проспекте Текстильщиков не горит свет, чтобы какое-то внимание уделялось. В темное время суток, когда люди идут с работы, смотрю, света нет. И как-то не очень приятно идти. Город красивый, но темный. Обслуживание в поликлиниках. Там проблематично вообще попасть к какому-либо врачу. Ну, по крайней мере, во второй поликлинике на льном комбинате. Других я не знаю. А так как бы, особо ничего. Не хватает талонов? Ну, врачей квалифицированных не хватает достаточно, которые, опыта хорошего у врачей. Потому что молодые специалисты и, не очень обслуживание, конечно. Ну и талонов постоянно, очень мало талонов. А так как бы глобальных таких больших проблем особо не видно. Хорошие дороги, хорошие тротуары, чтобы было идти на каблуках, чтобы не спотыкаться, чтобы молодежи было чем заняться, какие-то были у нас развлекательные мероприятия. Рабочих мест побольше, я думаю, для молодежи в основном. Вот эта проблема на сегодняшний день актуальная. Новый мэр, я думаю, что все сделает, урегулирует. Пока все нормально у нас. Дороги хорошие, сады детские строятся, все хорошо. У нас вообще в микрорайоне первом площадка отличная. И горки, и качели, и песочница, всегда песок обновляется, все отлично. Свае ініцыятывы жыхары Аршанскага рэгіёну могуць пакідаць на афіцыйных сайтах Аршанскага райвыканкама і Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта. Прапановы прымаюцца таксама па тэлефоне Оршы 51 12 57, код горада 0216. «Волаты прыдзвінні» – фестываль, прысвечаны Фёдору Махнову, ураджэнцу Віцебшчыны, які праславіўся на ўвесь свет сваім ростам, арганізаваў Віцебскі раён у вёсцы Малыя Лёдцы. Парк волатаў, квесты, цыркавыя і вулічныя акцёры, музыканты, акрабаты і фокуснікі забаўлялі гасцей на працягу дня. Як прайшоў першы раённы фестываль «Волаты прыдзвінні» ў матэрыяле Юліі Устінавай.
Віцебская зямля багатая на розныя творчыя фестывалі. І вось яшчэ адзін новы «Волаты прыдзвіння» фестываль, прысвечаны нашаму земляку, самому высокому чалавеку ў свеце Фёдору Махнову. Арганізатары фестывалю спадзяюцца, што «Волаты прыдзвіння» хутка стануць новым брэндам віцебскага рэгіёна. Параўнаць сваю далонь з далонню сапраўднага волата і прымерыць яго пярсцёнак на інтэрактыўнай выставе ў госці да волата. Яе спецыяльна да фестывалю падрыхтавалі навуковыя супрацоўнікі Віцебскага раённага гісторыка-краязнаўчага музея. Яны пра Фёдора Махнова ведаюць шмат што. Рост нашага волата 285 сантыметраў, далонь больш за 30, а ступня больш за 50 сантыметраў. А вось важыў Гулівер для свайго росту нямнога – 180 кілаграмаў. Такому великану нужно было, соответственно, и питание определенное. Мы из газет того времени, в котором жил Фёдор Махнов, узнали о его рационе. И, к примеру, можно рассказать, что он съедал на завтрак. Он съедал 8 круглых буханок хлеба и выпивал 20 яиц. И это все он запивал 2 литрами чая. Вот такой внушительный рацион у него был, если смотреть даже просто завтрак. Даведацца пра цікавыя факты жыцця Фёдора Махнова, як ён гастраляваў з цыркам, дзе падарожнічаў з сям'ёй, можна прайшоўшы спецыяльны квест. Шмат неверагодных і праўдзівых легенд, у тым ліку і пра волата з вёскі Касцюкі, ведае краязнаўца Людміла Нікіціна. Яе выязны музейны дыліжанс разыгрывае мініяцюры жыцця сям'і Махновых. Можна яшчэ і паехаць паглядзець 2 млына, якія ёсць там, дзе Хведька працаваў, дзе ён цягаў вялікія камяні. Адзін у Пабедзеншчыне, а другі ў Чырыне. Вось, можна паглядзець. Ну, а легенды, мы, конечно, можем легенды рассказывать много цікавых. А героі, акрамя Федзі, у нас яшчэ ёсць героі, гэта і Манькоўскі ў Віцебскім раёне, гэта і Нікіфароўскі, так сказаць, это жывыя асобы, якія сёння ганарымся. Атмасферу свята на фестывалі запальвалі цыркавыя і вулічныя акцёры, музыканты, акрабаты і фокуснікі. Невыпадкова Фёдор Махноў працаваў у цырку больш за 9 гадоў. Для гасцей фэсту інтэрактыўныя пляцоўкі і гістарычны фотасалон. А дзякуючы інсталяцыі «Парк волатаў» з прадметамі вялізных памераў, і дзеці, і дарослыя папоўнілі свае фотаальбомы. Рамеснікі далі майстар-класы і падзяліліся сваімі сакрэтамі. У нас, вот смотрите, такие интересные подвески. И их можно собрать на свой вкус, такие, как нравятся. То есть подобрать себе бусинку, подобрать по цвету какую-то подвеску. Интересно. Выязны гандаль, тэатральна-музычны перформанс, кінапрэзентацыі, вогненнае шоу і дыскатэка. Арганізатары пастараліся, каб першыя волаты прыдзвіння запомніліся. Волаты – это самые сильные, самые мужественные, самые смелые, самые умные. Вот этими эпитетами можно характеризовать жителей нашего района. Я думаю, именно вот это название «Волото прыдзвіння», как ни одно другое, подходит к менталитету нашего края, к людям. Старания организаторов фесту высоко оценили не только мясцовые жыхары, а и гости с соседней России. Все так здорово, красиво. Собирались сегодня поехать в Витебск, но решили остаться, потому что здесь просто чудесно. Замечательное настроение, все такое красочное, радостное. Столько и гостей смотрим, не только из Беларуси, из России подходят гости. Все такие довольные. Вкусно, весело, задорно. Юлия Устинова, Ян Пчельников, Новины, Витебск. Вобраз традыцыі час Віцебскі мастацкі музей прадстаўляе выставу фрэскавага жывапісу. Палотны з'яўляюцца копіямі фрагментаў роспісу сцен манастырскіх цэркваў Полацка, Пскова і Вялікага Новгарада, створаных шмат стагоддзяў таму майстрамі старажытна-рускага жывапісу. Копіі фрэсак без аніякага змянення выканалі выпускнікі Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў падчас экспедыцыі яшчэ ў савецкія часы. Больш за 30 год яны захоўваліся ў архівах акадэміі і не былі вядомы шырокаму гледачу. Долго хранились эти списки в архиве, в запасниках. А здесь мы как раз это церковное искусство, которое нужно видеть всем, чтобы понять и наши церковные отношения, это образ, это традиции наши, это богатство церковное. Есть такой вид искусства, который сам по себе показан быть не может. И это как раз монументальное искусство. И витражи, и фрески являются частью интерьера. И поэтому показывать их на выставке нет никакой возможности. Ну и опять-таки, монументальное искусство мы часто утрачиваем. И время на них действует,
И поэтому копии фресок, которые выполнялись в разные годы, начиная с конца XIX века именитыми мастерами, они представлены и здесь. Но здесь эти копии фресок выполняли студенты Белорусской академии искусств. И выполнялись они в 60-е годы. Гэта адзіная такога кшталту калекцыя копій фрэскавага жывапісу, прадстаўленая ў такім аб'ёме якасці ў Беларусі. Убачыць яе можна ў Віцебскім мастацкім музеі да 9 верасня. Спартыўныя святы і сустрэчы сяброў. 23 аматарскія каманды з Беларусі, Расіі і Латвіі сабраў адкрыты кубак па міні-футболе ў гарадку. Эмоцыі, ўражанні і самыя яскравыя моманты турніру, дзе прайграўшых няма. У рэпартажы Сергея Мисурагіна. Сёлета кубку хмелю споўнілася 7 гадоў. Арганізатары пераконваюць, што гэта адзіны ў Беларусі аматарскі турнір па міні-футболе падобнага маштабу. Магчыма, яны маюць рацыю, бо ў параўнанні з мінулым годам узрасла колькасць футбольных пляцовак, а колькасць удзельнікаў павялічылася адразу на 10 команд. В этом году удивляем, наверное, тем, что мы расширили количество команд, добавили еще одно поле. И сейчас у нас уже представители 23 команд разных регионов. Латвия, Россия, Беларусь. Приглашали Украину, Польшу, Литву, но по разным причинам, к сожалению, добавиться к нам не смогли. Но мы работаем над этим. Я надеюсь, что в следующем году и формат, и количество участников увеличится. Кубок хмеля – это та вершина, это тот уровень, просто Олимп, Эверест, на который все стремятся попасть. И это абсолютно заслуженно. Год от года кубок растет, турнир разрастается и географически. Это круто. У гарадок прыехалі людзі розных узростаў і прафесій. Рабочыя, інжынеры, праграмісты, зоркі беларускай эстрады на поле выйшлі ігракамі. У вачах спартыўны азарт, прага барацьбы да апошняга, ёсць нястрыманае жаданне паразіць вароты сапернікаў і пакінуць свае ў недатыкальнасці. Эта команда очень интересная. Сами по себе артисты очень интересные люди. Они, честно говоря, беззаветно любят футбол. И им же никто ни за что не платит. Они приходят на тренировки, они уходят с концертов. Я их прекрасно понимаю. Они едут даже на соревнования. Это опять отпрашиваются у режиссеров. Это сложное дело, и люди чисто из любви к футболу это делают. Трэці год запар кубак хмелю праводзяць у гарадку. Арганізаваць дапамагаюць мясцовыя ўлады. Афіцыйная цырымонія адкрыцця, конкурсы для дзяцей, вечарына пад адкрытым небам, атракцыёны і інтэрактыўныя пляцоўкі. Варта таго, каб прыехаць у райцэнтр на выхадныя, тым больш, што свята футбола па традыцыі доступно усім. Для нашей молодежи, для городка, для наших детей это то, что мы продвигаем футбол. Наши дети видят, они стремятся заниматься спортом. И наша спортивная школа городокская, она, на самом деле, мы уже не можем всех принять желающих заниматься футболом. И это дает какой-то толчок в развитии футбола. Понятно, что у каждого турнира должен быть свой победитель, но здесь такое чувство, что они приехали просто вот поиграть в любимый вид спорта, пообщаться, как-то увидеть еще раз друг друга. Вот это вот очень важно. И, судя по всему, по этой обстановке, у этого фестиваля большое будущее. Тым часам наступила пара рашаючых гульняў. Гарадоцкая каманда адзін з самых тытулаваных удзельнікаў турніру. Без паражэнняў гаспадары рушылі да паўфіналу, дзе ўступілі ў серыі пенальці і занялі 4-е месца. Бронзавым прызёрам спаборніцтваў стала барысаўская каманда «Інструмент Комплект», а ў цэнтральным матчы турніру новолукомльскі «Калін-Прадукт» з лікам 3-1 абыграў зорак беларускай эстрады «Арт Старс». І ўсё ж, нягледзячы на тое, што прызавых месцаў усяго 3, прайграўшых няма. Бо менавіта сплаў спартыўнай барацьбы, глядацкай падтрымкі і сяброўскіх сувязяў галоўная матывацыя збірацца разам. Сергей Мисурагін, Александр Прыстаўка, навіны гарадок. Важные и самые цікавыя навіны жыцця Віцебскай вобласці доступны ў інтэрнэце. Актуальныя сюжэты і выпускі навін, а таксама ўсе праекты тэлекампаніі «Віцебск» можна паглядзець на афіцыйным сайце нашай кампаніі vtv.by. І тут же можна знайсці прагноз надвор'я на бліжэйшыя суткі. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вами развітваюся. Дзякую за ўвагу. Шчасліва. Синоптики паведамляюць, заўтра па вобласці воблачна з праясненнямі, па ўсходзе вобласці дажджы, месцамі навальніцы. На астатняй тэрыторыі пераважна без ападкаў. Вецер паўночна-заходні 3,8, пры навальніцах парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 6-11, днём плюс 18-23. У Віцебску воблачна, ноччу дождж. Тэмпература паветра ноччу плюс 12-14, днём плюс 18-20.